Што са сваіх перадвыбарных абяцанняў у 2020 годзе выканаў Лукашенко? Як вядома, абяцанага чакаюць 3 гады. Не будзем чапляцца, хай будзе нават 5 год. Акурат у гэтыя дні мінае 5-я гадавіна, калі 4 жніўня 2020 года Лукашенко выступіў у Палацы Рэспублікі, дзе сыпаў абяцанкамі направа і налева. Новая инфраструктура поставок нефти и газа, диверсификация кредитного портфеля и товарных потоков, агрессивное освоение новых экспортных рынков. За 5 год улады не тое, што не зрабілі сур'ёзных крокаў наперад у гэтым напрамку, а нарабілі шмат крокаў назад. До 2020 года было вось так. Новополоцк сегодня принял первую партию норвежской нефти. Ці вось так. Беларусь купила первую партию нефти у Саудовской Аравии. А нават вось так. Беларусь начинает поставки нефти из Соединенных Штатов Америки. Усё гэта было за 3 месяцы да абяцання Лукашэнкі дыверсіфікаваць пастаўкі нафты і газу. І што ў выніку? 90-95% нафты і 100% газу Беларусь купляе з Расіі. Гэтая крытычная залежнасць дае Маскве магчымасць быць рычагом уплыву на Менск. Тое самае з крэдытамі. Беларусь не атрымлівае заходніх крэдытаў з 2020 года. Новае фінансаванне забяспечваецца амаль выключна праз Расію і кантраляваныя ёй структуры.